София Гройсман, королева парфумерии, лепшы нос Америки, одна з самых тытулаваных сусветна вядомых парфумераў, аўтар больш чым 50 кампазіцый духоў, лаўрэат прэміі Амерыканскага таварыства парфумераў, уладальніца 5 парфумерных аналагаў кінематаграфічнага Оскара. Жанчына, якая стварала духі і адэкалоны для многіх знакамітых людзей, сярод якіх былі Элізабет Тэйлар, першая ледзі Амерыкі Нэнсі Рэйган і Лора Буш, а таксама для вядомых ва ўсім свеце парфюмерных брэндаў, такіх як Кельвін Кляйн, Ланком, Эстэ Лаудэр, Крыстіян Лакруа, Ів Сен-Лоран і шматлікіх іншых. А яе культавыя духі «Трэзор», якія, безумоўна, добра вядомыя нашым жанчынам, па колькасці продажаў пераўзышлі нават Шанель нумар 5. А пачалася гэтая гісторыя, як і многае іншае ў гэтым жыцці, з любові двух маладых людзей. На фоне грозных 40-х, калі столькі лёсаў ламала самае страшнае ў гісторыі чалавецтва вайна, у невялікім беларускім райцэнтры Іўе фашысты ўчынілі страшнае зверства. У маі 1942 года яны ліквідавалі яўрэйскае гета. У гэтай жудаснай расправе цудам ацалела дзяўчына Рая Левіна. Яе выратаваў баец партызанскага атрада імя Дзяржынскага Пётр Ходаш. Так, Рая апынулася ў партызанскім атрадзе, а ў 1943 годзе маладыя людзі пажаніліся у Налібоцкай пушчы. А 8 сакавіка 1945 года у гарадскім пасёлку Любча з'явілася на свет дзяўчынка Сафія. Мабыць, яна і не магла б нарадзіцца ў іншы дзень, бо менавіта Сафія зрабіла шчаслівымі не 1000 жанчын па ўсім свеце. Пасля вайны сям'я Ходаш спачатку жыла ў Любчы, потым пераехала ў Навагрудак. Як успамінае сама Сафія, у тыя часы іх сям'я жыла бедна, грошай не хапала, а адзінымі цацкамі для дзяўчынкі былі кветкі каля дома, сярод якіх ёй асабліва запомніліся фіялкі. Магчыма, якраз тады яна і пакахала незвычайныя водары прыроды, бо менавіта ў дзяцінстве і пачаў праяўляцца яе парфумерны талент. Прычым дзяўчынка ім ва ўсю карысталася. Сафія хадзіла на базар разам з мамай і, валодаючы ідэальным нюхам, па адценні паху беспамылкова выбірала самыя свежыя прадукты. Калі яна моршчыла свой маленькі носік, значыць, пакупку адмянялі. Як успамінаюць старажылы, дзяўчынка ніколі не памылялася. У пасляваеннай краіне з аднаго боку поўнай цяжкасцей і разбурэнняў, а з другога поўнай чыстага, свежага паветра, водара фіялак і лугавых кветак яна пражыла да 15 гадоў. У 1960 годзе сям'я Ходаш пераехала ў Польшчу, дзе іх чакала невядомасць. Уладкаваліся на новым месцы яны не зусім добра. Сафія разам з малодшай сястрой Эмай працягвалі вучобу ў школе, а бацькі тым часам спрабавалі знайсці працу. Сафія, якая вучылася ў беларускай школе на выдатна, без цяжкасцей паступіла ў тэхнікум і атрымала ступень бакалаўра аналітычнай і неарганічнай хіміі. Там жа падчас вучобы яна пазнаёмілася са сваім будучым мужам. Праз 5 гадоў, у 1965 годзе, Сафія Ходаш і яе муж эмігрыравалі ў Амерыку. Скарыстаўшыся запрашэннем ад яўрэйскай сям'і, адной з многіх, якіх бацька Сафіі Пётр Ходаш некалі выратаваў з гета падчас фашысцкай акупацыі. Атрымаўшы адукацыю хіміка, Софія Гройсман уладкавалася ў амерыканскую касметычную кампанію, назва якой у перакладзе з англійскай мовы гучыць як «Міжнародныя водары і пахі». Кампанія з'яўлялася адным з лідараў па вытворчасці парфумерных вырабаў. Аднак працаваць яна туды прыйшла не парфумерам, а звычайным лабарантам. Калі на папярэдняй гутарцы ёй сказалі, што яе кваліфікацыя занадта добрая для працы супрацоўнікам у лабараторыі, яна, тым не менш, усё ж такі пагадзілася працаваць. І гэта праца ёй была на той момант неабходная. Трэба было неяк зводзіць канцы з канцамі, каб забяспечыць сябе і бацькоў. Прапрацавала Сафія тут 4 гады, вывучала арганічную хімію, спазнавала хімію водараў. Як сама успамінае, было складана, але цікаўнасць пераважыла, і яна вельмі хутка ўсяму навучылася. Як любы хімік альбо фізік, Сафія вельмі любіла ставіць эксперыменты.
І хоць пра парфюмерную дзейнасць яна тады нават не задумвалася, але з чыстай цікаўнасці зрэдку спрабавала складаць свае кампазіцыі. Аднак гэтыя эксперыменты былі так удалыя, што на яе пачалі звяртаць увагу. Асаблівую манеру працы і прыродную інтуіцыю заўважыла Жозефіна Катапана, знакаміты парфумер, лёс якой быў шмат у чым падобны да лёсу самой Сафіі. За яе плячамі была толькі сярэдняя школа, не было адукацыі парфюмера, але прыродны талент дапамагаў ёй ствараць шэдэўры. Менавіта яна прапанавала Сафіі Гройсман прайсці парфюмерны тэст, і Сафія справілася з тэстам не проста добра, а бліскуча. Гэта дапамагло ёй атрымаць працу парфюмера ў кампаніі. Аднак, нягледзячы на ідэальны нюх і інтуіцыю, пачаткі кар'еры даваліся цяжка. Уся справа была ў тым, што Гройсман ведала, як пахнуць тыя або іншыя інгрэдыенты, але не ўяўляла, як яны злучаюцца ў непаўторны водар. Формулы таго часу будаваліся на сотнях інгрэдыентаў, а Сафія, калі пачынала ствараць водар, наадварот імкнулася да прастаты. І нечакана вось гэтая адсутнасць досведу і адукацыі парфюмера сыграла ёй на руку. Сафія знайшла свой непаўторны стыль, стварыла унікальны метад працы, які дапамог ёй зрабіць імя ў сусветнай парфюмерыі. Нездарма яе называюць Пікаса ў парфюмерыі, альбо тытанам, бо менавіта з яе імем звязана рэвалюцыя ў сусветнай парфюмерыі, а яе водары называюць творамі мастацтваў. За доўгія гады працы Сафія стварыла каля 20 найбольш папулярных духоў, аднак ёсць у яе калекцыі адзін асаблівы водар, створаны ў гонар краіны, у якой яна нарадзілася. Ён носіць назву «Белая Русь». Ідэя стварыць пах, прысвечаны Беларусі, прыйшла ёй у 2006 годзе, калі парфюмер упершыню пасля эміграцыі наведала родную Навагрудчыну. Як гаворыць сама Сафія, асноўнымі акордамі водару сталі свежасць, празрыстасць, прахалода паветра і слодыч кветак, пах дзяцінства, які яна адчувала, калі была дзіцём. Менавіта гэты водар яна прэзентавала ў Мінску ў 2014 годзе, а парфюмерны брэнд «Ламбрэ» вырабіў духі з назвай «Паветра». Аб тым, што водар прысвечаны менавіта радзіме, гаворыць адціснутая на упакоўцы духоў выпуклая геаграфічная карта Беларусі. Сёння Сафія Гройсман уже бабуля, каля яе сын і 2 ўнукаў. Як гаворыць сама Сафія, яна ў захапленні ад ролі бабулі, але і пра сваю галоўную справу ў жыцці не забывае. Сафія працягвае сваю працу і з'яўляецца галоўным кансультантам той самай касметычнай кампаніі па самых эксклюзіўных праектаў, займаецца выкладаннем і, канечне, стварае новыя водары.